Што вядома пра гібель былога выкладчыка пасля сустрэчы з міліцыяй? Каго загадаў пасадзіць Лукашенка, а таксама якія дзіўныя падрабязнасці з'явіліся пра гучную трагедыю, якая адбылася зусім нядаўна? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Загадкавая смерць у беларускім нацыянальным тэхнічным універсітэце. Там пасля ўцёкаў ад міліцыі памёр былы выкладчык. З'явілася некалькі фота і відэа трагічнага інцыдэнта, на якіх бачна, што спачатку нейкі мужчына уцякае ці то ад патрульных, ці то ад супрацоўнікаў дэпартамента аховы ў дворыку аднаго з карпусоў БНТУ. Пасля пагоня працягваецца па газонах, а затым на фота той жа мужчына ўжо нежывы ляжыць на зямлі. У БНТУ пацвердзілі здарэнне і сказалі, што мужчына прабег 300 метраў і памёр ад сардэчнага прыступу. Таксама стала вядомая і асоба загінулага. Гэта Міхаіл Шчукін, дацэнт і былы загадчык кафедры вышэйшай матэматыкі універсітэта. Міліцыя ў сваю чаргу патлумачыла, што Шчукін ужо не працаваў ва ўніверсітэце, але прыйшоў туды, пасварыўся з адміністрацыяй і спрабаваў незаконна прайсці на тэрыторыю навучальнай установы. На яго выклікалі міліцыю, але ехаць у аддзяленне Шчукін не захацеў. Ён пачаў супраціўляцца, некалькі разоў ударыў аднаго з міліцыянтаў і паспрабаваў збегчы. Такую версію распавёў намеснік начальніка мінскага ўпраўлення ўласнай бяспекі падпалкоўнік Роман Прыгодзіч. Пра прычыны смерці выкладчыка ён не сказаў ані слова, але сілавік чамусьці нагадаў, што, цытата, «невыкананне законных патрабаванняў супрацоўніка органаў унутраных спраў цягне за сабой адказнасць». Больш інфармацыі даў неафіцыйны канал сілавікоў. Па іх версіі, Шчукін быў афіцыйна звольнены па заканчэнні тэрміну кантракту. Прычынай нібыта сталі яго паводзіны, далей цытата. У апошні час ён паводзіў сябе неадэкватна ў дачыненні да студэнтаў і работнікаў, чапляўся да маладзенькіх студэнтак, заніжаў ацэнкі, скандаліў і без прычыны не дапускаў хлопцаў і дзяўчат да экзаменаў. Канец цытаты. Прычым нават гэты ананімны канал сілавікоў пра прычыны смерці Шчукіна таксама нічога не кажа, але публікуе скрыны з заляцаннямі выкладчыка да студэнтак. Такую ж інфармацыю выстаўляюць і праўладныя прапагандысцкія каналы. Тыпу, няма чаго перажываць за памерлага, бо раней яго затрымлівалі за дамагальніцтва. Маўляў, а за тое, што ўцякаў ад міліцыі, сілавікі маглі б і страляць па нагах. Таксама адметна, што пасля трагедыі з сайта БНТУ хуценька выдалілі старонку з данымі Міхаіла Шчукіна. Сілавікі з аўтаматамі ўварваліся ў рэдакцыі рэгіянальных беларускіх медыа «Вячэрні Бабруйск», «Бабруйск-Інфо» і «Вольная Глыбокая». Гэтыя кадры паказалі ў перадачы «Ігара Тура» на АНТ. Паводле слоў прапагандыста, выданні абвінавачваюць у тым, што яны атрымлівалі грошы ад нямецкага пасольства, цытата, за артыкулы рэкламнага характару, якія праслаўляюць нібыта цудоўную Германію. Сцвярджаецца, што з 2020 года нямецкае пасольства выдаткавала на гэтыя мэты каля 226 тысяч даляраў. У перадачы прадэманстравалі і некаторыя публікацыі пра жыццё ў Германіі, якія выходзілі ў тых выданнях. Праўда, што парушаюць такія артыкулы, невядома. Не змог гэта патлумачыць і сам прапагандыст. Акрамя таго, у эфіры паказалі відэа допытаў рэдактараў тых рэгіянальных незалежных медыа, але што будзе далей, незразумела. Падобна, што гэта была акцыя запалохвання і ўсё абышлося без крыміналак і пасадак. Лукашенко сёння сабраў міністраў на вялікую нараду па самых разнастайных тэмах. На такие совещания мы выносим наиболее актуальные вопросы, которые волнуют и интересуют наших граждан. На думку Лукашэнкі, беларусаў найбольш хвалююць арэндныя кватэры і падзеж ската. Прынамсі, гэтым пытанням была прысвечаная вялікая частка нарады. Калі верыць Лукашэнку, то з падзяжом жывёлы ў Беларусі адбываецца сапраўдная катастрофа. О чем говорит статистика? Падеж достиг исторического максимума. Курирующий вице-премьер-министр сельского хозяйства доложит о принимаемых мерах по исправлению ситуации. Пасля Лукашенко прачытаў чыноўнікам кароткую лекцыю на тэму жывёлагадоўлі, а затым завёўся і пачаў патрабаваць пасадак вінаватых. А председатель комитета госконтроля, генеральный прокурор, который контролирует эти вопросы, доложит, сколько посадили за это. Прычым, каго будуць саджаць, Лукашенко агучыў на месцы. Как можно допустить гибель маленьких этих деток, теляток? Ну как это можно? И самое главное, что меня до глубины души возмущает, оперативно мы провели контроль по стране, особенно по Витебской области, к совещанию. Что мы заметили? Районные ветврачи, вместо того, чтобы лечить
профилактировать и прочее, обсуждают с врачами в хозяйствах, как скрыть этот падеж. Доходит до ужаса. Датычна арэнднага жылля Лукашенко працягвае гнуць сваю лінію пра пераезд беларусаў у малыя гарадкі. Ён плануе, што чалавеку, які будзе працаваць на дзяржаўным прадпрыемстве, дадуць таннае арэнднае жыллё, а праз 10-15 гадоў дазволяць яго выкупіць, у тым ліку і ў растэрміноўку. Принцип несложный. Проработал определенное количество лет, допустим, 10 или 15, без перерыва в организации, которая тебе предоставила жилье в аренду, тогда получаешь право выкупить его в собственность. Это принципиальный вопрос, по которому очень много дискуссий, и люди ставят перед нами этот вопрос. А каб маладыя спецыялісты не з'язджалі з глыбокай правінцыі, Лукашенко нават гатовы дарыць ім старыя дамы ў вёсках. Решения должны быть системными и одинаково приемлемыми для людей и экономики региона. Особенно в контексте закрепления кадров. Может, дом целесообразно какому-то молодому специалисту где-то в медвежьем углу, как у нас говорят, хотя в Беларуси уже таких нет, стоит и подарить этот дом, даром отдать. Таксама Лукашенко задумаўся пра дзве зусім супрацьлеглыя тэмы. Гэта гульнявы бізнес і нечаканы космас. Што тычыцца першай, то сёння ў Беларусі стала заўважна шмат рэкламы рознага роду букмекераў, і цяпер Лукашенко хвалюецца, як не дапусціць да такіх гульняў дзяцей і людзей з залежнасцю, а таксама перажывае яшчэ і вось па якой прычыне. Тем более, что деньги от проигранных квартир и машин уходят иностранным организаторам азартных игр. А вот это уже принципиальный вопрос. Хотелось бы знать, как предлагается решить этот вопрос. Поэтому надо запретить вообще-то для начала банкам осуществлять такие переводы за пределы страны. Деньги, заработанные здесь, должны инвестироваться в страну. Это касается всех направлений работы. Акрамя таго, Лукашенко захацеў стварыць сваё касмічнае агенцтва. Маўляў, у нас усё ёсць, дык давайте будем і свае спадарожнікі ў космас запускать. И что получим от создания белорусского НАСА? Будет ли эффект сопоставим с затратами на новую организацию и ее содержание? Обсудим. Абдаўбаліся і выпадкова прыехалі ў Беларусь. З'явіліся новыя падрабязнасці перастрэлкі двух расійскіх сілавікоў пад Оршай. Як піша выданне Орша.ю, пасля працы два паліцэйскія, якія былі ў камандзіроўцы ў Смаленскай вобласці Расіі, вырашылі адпачыць і ўжыць наркотыкі. Экспертыза выявіла ў іх крыві сінтэтычныя рэчывы, вядомыя як солі. Затым на асабістым аўтамабілі без нумарных знакаў яны выехалі на трасу М1, але кіроўца пад наркотыкамі пераблытаў напрамак і памылкова паехаў не ў Смаленск, а ў Беларусь. Кіроўцы і пасажыр нібыта нават не адразу зразумелі, што апынуліся ў іншай краіне. Пасля гэтага мужчыны пасварыліся. Канфлікт скончыўся стрэлам з траўматычнай зброі, ад чаго адзін з расійскіх чалавекоў загінуў. Роўна 5 гадоў таму затрымалі Сяргея Ціханоўскага. 29 мая 2020 года яго схапілі на перадвыбарчым пікеце ў Гродні з дапамогай жанчын-правакатарак. На свабоду блогер больш не выйшаў. Пазней яму выставілі цэлы букет абвінавачванняў, у тым ліку масавыя беспарадкі, распальванне варожасці і перашкода працы цэнтрвыбаркама. Апошнюю справу завялі пасля таго, як Лідзія Ярмошына асабіста напісала заяву на Сяргея Ціханоўскага ў следчы камітэт. У 2021 годзе прайшоў суд, на якім блогера судзілі разам з Ігарам Лосікам і Міколам Статкевічам. Ціханоўскаму далі 18 гадоў зняволення, а пазней на новым судзе дакінулі яшчэ 1,5 года, нібыта за непадпарадкаванне адміністрацыі папраўчай калоніі. З сакавіка 23 года Сяргей Ціханоўскі утрымліваецца ў поўнай ізаляцыі ад свету і ў рэжыме інкамунікада. Ён не атрымлівае лістоў ад сваякоў і ніякія звесткі ад яго не даходзяць на волю. Апошнія кадры з Ціханоўскім – гэта відэа з турэмнай камеры, якое лукашэнкаўцы апублікавалі ўлетку 23 года, калі папаўзлі чуткі, што блогер сканаў за кратамі. З таго часу ніякіх звестак пра Сяргея няма. Колькі б Лукашенко не крычаў, што санкцыі не працуюць, усё ж эфект ад іх ёсць, і цяпер дайшло да цягнікоў. Праз санкцыі вытворцы замежных саставаў, такіх, напрыклад, як знакаміты Штадлер, перасталі пастаўляць запчасткі ў Беларусь.
Як піша суполка незалежных чыгуначнікаў, у мінскім матор-вагонным дэпо з 28 электрацягнікоў «Штадлер» ужо выведзены з эксплуатацыі 6. Прычына ў тым, што ў іх знасіліся калёсныя пары, а новых няма, і ўзяць іх таксама няма адкуль. Раней колы абточвалі, каб падоўжыць тэрмін службы, але цяпер знос ужо крытычны, і метал проста няма куды тачыць. У нармальнай сітуацыі такія пары мяняюцца на новыя, але праз заблакаваныя старыя цягнікі іх даводзіцца проста ставіць пад плот і выпускаць на лініі старыя савецкія электрычкі. Ёсць і іншыя наступствы. Напрыклад, цяпер ходзяць чуткі, што кіраўніцтва Белчыгункі плануе скараціць каля 30% персанала, які раней абслугоўваў замежныя цягнікі. Аказалася, што часам медыкі ў паліклініках ці бальніцах запісваюць звычайных беларусаў як замежнікаў. Такія выпадкі зафіксавалі падчас праверак ажно ў 9 медустановах Магілёўшчыны, але ж навошта гэта робіцца? Адказ вельмі просты. У беларускіх медустановах ёсць планавыя паказчыкі, якія тыя абавязаныя выконваць. Сярод іншага паліклініка ці бальніца мусіць абслужыць за месяц пэўную колькасць замежнікаў, прадаставіўшы тым платную медыцынскую дапамогу. Але ж часам такіх кліентаў проста не хапае, вось і прыходзіцца іх выдумляць і хлусіць у справаздачах. Такім чынам, у тых 9 медустановах выдумалі ажно 250 пацыентаў. На справе жа дактары лячылі за грошы беларусаў, але ў паперах запісывалі іх замежнікамі, каб пасля не атрымаць па шапцы, але, як бачым, у выніку схема не спрацавала. Надта разумны мабільнік выставіў беларускага вяскоўца на грошы. Жыхар вёскі Агароднікі Камянецкага раёна Берасцейшчыны заўважыў, што яго тэлефон сам сабою падключыўся да роумінгу. Пры гэтым мужчына не выязджаў не толькі з Беларусі, але нават і са сваёй вёскі. Разгадка была ў тэхнічных асаблівасцях. Тая беларуская вёска знаходзіцца каля мяжы з Польшчай, а сучасныя тэлефоны, калі сігнал аператара слабы, самі сабою шукаюць лепшы сігнал і аўтаматычна падключаюцца да яго. Такім чынам мабільнік вяскоўца падключыўся да польскай мабільнай сеткі, і мужчына цяпер павінен заплаціць за роумінг 35 рублёў. З юрыдычнага пункту гледжання сітуацыя спрэчная, і вярнуць грошы будзе складана. Адзіны выхад — гэта ў будучыні загадзя праверыць наладкі тэлефона і ўручную адключаць роумінг. Эксперымент скончыўся міліцыяй. У Мінску на дарозе заўважылі незвычайнае аўто. Легкавік Рено, на даху якога быў велізарны прапеллер, падобны на ветрагенератар. Аказалася, што гаспадар машыны інжынер, які такім чынам праводзіў нейкія эксперыменты. Што за яны і чым усё скончылася, невядома, але ж відэа машыны з прапеллерам убачыла міліцыя і выпісала інжынеру штраф за неўзгодненую мадыфікацыю транспартнага сродка. Памёр яшчэ адзін былы палітвязень, 58-гадовы Валерый Богдан. Ён 3 гады адсядзеў за допісы ў сацыяльных сетках, якія палічылі абразай Лукашэнкі і паклёпам на яго. Богдан выйшаў на свабоду ў 24-м годзе, цалкам адбыўшы тэрмін. Праз 9 месяцаў пасля вызвалення мужчыны не стала. У яго адарваўся тромб. У Віцебску п'яны мужчына ў гульнявым клубе напаў на сілавіка. Работнікі установы выклікалі міліцыю на кліента, які пачаў дэбашырыць. Калі прыехалі сілавікі, то 49-гадовы мужчына вырашыў не здавацца і пачаў душыць аднаго з іх. У выніку дэбашыра цяпер чакае крыміналка за гвалт у дачыненні да міліцыянта, суд і да 7 гадоў калоніі. Калі вы даўно хацелі паглядзець родную Беларусь, то цяпер для гэтага самы час. У чэрвені па ўсёй краіне будуць ладзіцца бясплатныя экскурсіі. Акцыя пад назвай «Вандруй, адчуй, натхняйся» пройдзе з 2 па 8 чэрвеня 2025 года. Удзельнічаць у акцыі будуць музеі, культурныя цэнтры, установы адукацыі, аграсядзібы і турыстычныя комплексы, агулам каля 800 розных аб'ектаў. У перыяд акцыі наведвальнікам абяцаюць бясплатныя экскурсіі, квесты, дні адчыненых дзвярэй, майстар-класы і дэгустацыі страў нацыянальнай кухні. Але майце на ўвазе, каб трапіць на экскурсіі ці іншыя мерапрыемствы, трэба абавязкова папярэдне запісацца па тэлефоне. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.